Прывітанне, сябры! Гэта анархія проста. Я працягваю адказваць на пытанне аб тым, як мы будзем жыць у шчаслівай і справядлівай анархічнай будучыні. Як будзе адбывацца размеркаванне матэрыяльных дабротаў пры анархізме і хто будзе яго кантраляваць? Запытаўся мяне падпісчык. І гэта сапраўды ключавы момант у сацыяльна-эканамічнай сістэме, бо менавіта тое, як размяркоўваюцца прадукты працы і вызначае, які перад намі сацыяльны лад – капіталізм, дзяржаўны сацыялізм ці анархізм. Кантроль над вытворчасцю і кантроль над размеркаваннем дабротаў дае каласальную палітычную ўладу. Менавіта таму анархісты крытыкуюць ліберальную дэмакратыю. Роўнасць грамадзян, правы чалавека – усё гэта фейк. У грамадстве, дзе варацілы бізнесу вырашаюць, якім будзе твой заробак, што, дзе і па чым ты будзеш купляць. Калі мой начальнік здольны аднім росчыркам пера звольніць мяне і зрабіць жабраком, што мне дае гэтая роўнасць перад законам? Адразу звернемся да таго, як размяркоўваюцца даброты ў сённяшніх грамадствах вельмі блізкіх да анархізму. Пачнем з кааператываў ражавы. У сірыйскім Курдыстане пасля рэвалюцыі ў 2012 годзе была распрацаваная канцэпцыя сацыяльнай эканомікі, і ўсе прадпрыемствы, якія належалі дзяржавы, былі перададзеныя кааператывам, невялікім калектывам ад 5 да 20 чалавек. Кааператывы ўзаемадзейнічаюць між сабой праз эканамічныя камітэты. Паліва, газ, мука, ежа, іншае – усё гэта вырабляецца, сыходзячы з патрэбаў грамадства. Кааператывы самі вырашаюць, колькі і чаго ім трэба зрабіць. Эканамічныя камітэты пры камунах кантралююць кошты. Калі ёсць нейкі прыбытак, ён таксама рэінвестуецца ў вытворчасць, умовы працы, заробак кожнага. Усё гэта таксама абмяркоўваецца ў калектывах. Выразных начальнікаў няма. Сродкі кааператыва расходуюцца на патрэбы ягоных працоўных. Каму трэба грошы на транспарт, мабільную сувязь, на ежу, іх выдзяляе кааператыў. Цікава і тое, што настаўнікі і выхаваўцы не атрымоўваюць там заробку. Замест гэтага кааператыў забяспечвае іх усім неабходным. Іншы прыклад – камуна Нідэркауфунген у Германіі, пра якую я ўжо згадаваў у папярэднім відэа. У камуне дзейнічае прынцып ад кожнага па здольнасцям, кожнаму па магчымасцям. Увесь прыбытак камуны паступае ў касу, з якой кожны можа ўзяць столькі, колькі яму неабходна. І, як кажуць, выпадкі злоўжывання з'яўляюцца выключэннем. Кожны сябар камуны, калі уступае ў яе, заключае з ёй дамову, у якой прапісана, што ён можа ўзяць, калі выйдзе з камуны. Дамова заключаецца кансенсусам. Кожны месяц у камуне падводзіцца баланс, дзе публічна дэкларуюцца прыбыткі і выдаткі. Калі камусьці трэба зрабіць буйную пакупку, яна ўзгадняецца з камунай, каб можна было высветліць, дзе купіць гэта танней. Камуна даволі паспяховая ў эканамічным плане. Яна гандлюе са знешнім светам, мае развітае земляробства, жывёлагадоўлю, сталярную, такарную, будаўнічыя майстэрні, а таксама добрую інфраструктуру. Стабільна ў ёй жыве каля 300 чалавек. Усе галоўныя рашэнні прымаюцца саветам, гэта агульны сход камуны. А меней важныя бягучыя пытанні пленумам – гэта пастаянны працоўны орган. Гэта тое, што ўжо ёсць і працуе на сённяшні дзень. Але анархізм мусіць быць грамадствам няспыннага развіцця, якое інтэгруе для сябе найноўшыя тэхналогіі і дасягненні навукі. Таму я ўпэўнены, што ў тым анархічным грамадстве, якое будзем будаваць мы, планаванне вытворчасці і размеркаванне зробленага мусіць кіравацца адмысловымі праграмамі, якія будуць вылічваць, колькі і чаго трэба зрабіць для жыхароў гэтай тэрыторыі, зыходзячы з дадзеных аб яе насельніцтве, пол, узрост і гэтак далей. Напрыклад, ведаючы сярэдні ўзрост уступлення ў шлюб, можна лёгка пралічыць, колькі пэўнай супольнасці людзей спатрэбіцца дзіцячых рэчаў праз год ці 5. Альбо, ведаючы колькасць навуковых калектываў і напрамкі іх дзейнасці, можна лёгка разлічыць, колькі тэхнікі і матэрыялаў для даследаванняў патрэбна пэўнай супольнасці ў бліжэйшы час. Аналагічна з ежай і з будматэрыяламі і ўсім астатнім. Такім чынам можна будзе пазбегнуць як перавытворчасці, так і дэфіцыту, і прытым усяго ва ўсіх будзе ў дастатку. Акрамя таго, камуны могуць аб'ядноўвацца ў федэрацыі для абмену таварамі і паслугамі. У прынцыпу, многае з гэтага ўжо робяць сучасныя карпарацыі. Яны плануюць сваё развіццё на годы наперад. Для гэтага ў іх працуюць цэлыя аддзелы. Аднак яны ж, маніпулюючы патрэбамі спажыўцоў праз рэкламу і біг-дэйта, самі гэтыя патрэбы і ствараюць. Бо іх мэта не зрабіць людзей больш шчаслівымі і не даць ім болей вольнага часу, а зрабіць так, каб людзі ніколі не перасталі спажываць. Але гэта іншая вялікая тэма. Унядрэнне праграм, якія будуць вылічваць аб'ёмы вытворчасці і схему іх размеркавання, таксама дазволяць пазбавіцца небяспекі таго, што нехта захоча імі неяк маніпуляваць ці ўзбагачацца за чужы кошт. Гарантам жа празрыстасці праграмы мусіць служыць яе адкрыты сістэмны код,
дзякуючы якому любы можа упэўніцца, што размеркаванне адбываецца справядліва. І тут я папярэджу другое распаўсюджанае пытанне. А як быць з хапугамі, якія абавязкова захочуць узяць болей, чым ім патрэбна? Бо вядома, калі ўсё будзе бясплатна, кожны захоча ўзяць себе усяго і паболей, і ў выніку ўсё роўна атрымаецца несправядліва. Па-першае, грабсці сабе звыш меры прынята зараз, бо тавары можна перапрадаць, а акрамя таго, накапленне – гэта прызнак статусу. Але ў новым грамадстве статус будзе вызначацца тваім укладам у дабрабыт калектыву, у грамадскі прагрэс, а не колькасцю захопленых ресурсаў. Таму хапугі як від вымруць, а калі і застануцца, то не змогуць зайсці ад мераў уздзеяння калектыву, у якім жывуць. Бо анархісцкае грамадства – гэта грамадства, дзе ўсе на віду, дзе людзі жывуць патрэбамі і турботамі сваёй грамады. Мерамі ўздзеяння можа быць як сур'ёзная размова, так і байкот чалавека ўсёй супольнасцю. А па-другое, калі тавараў у дастатку, і ты ведаеш, што ў любы момант можаш взяць у столькі ўсяго, колькі табе патрэбна, бездумнае накапленне проста губляе свой сэнс. Першым чынам, анархісцкая эканоміка бясплатна задавальняе патрэбу людзей у самым неабходным – ежа, жытло, адукацыя. А ўжо потым, па меры роста эканомікі, дазваляе кожнаму атрымліваць ад агульнай вытворчасці ўсё болей адносна ягоных патрэбаў. Кантралёрам у дадзеным выпадку можа служыць як сам калектыў, у якім чалавек жыве і працуе, так і адмысловая праграма, якая проста не дазволіць чалавеку ўзяць нешта на шкоду іншаму. Кожная камуна можа сама абраць метад размеркавання. Адны будуць высокатэхналагічныя, другія абяруць асабістае ўзаемадзеянне. У любым выпадку анархісцкае грамадства – гэта хутчэй грамадства даверу, чым грамадства кантролю. Не забывайце падпісвацца на канал. З вами быў Мікола Дзедок. Усім дабра і крытычнага мыслення.